Вітанні! Мяне клічуць Аня Ткаченка. Я бухгалтар і спецыяліст па падатках з больш як 10гадовым прафесійным досведам. У гэтым відэа я раскажу, як я вяду свой асабісты бухулік і падзялюся файлам, які выкарыстоўваю для планавання бюджэту, а таксама запісу даходаў і выдаткаў. Пры планаванні месячнага бюджэту я выкарыстоўваю правіла 3 кошыкаў, калі ўсе выдаткі падзяляюцца на 3 катэгорыі: патрэбы, жаданні і зберажэнні. Патрэбы – гэта жыццёва неабходныя выдаткі, напрыклад, камунальныя паслугі, харчаванне, неабходныя лекі, іпатэка, іншыя крэдыты і пазыкі, падаткі, а таксама выдаткі на транспарт. Гэта тое, за што вы ўсё роўна плацілі б, нават калі б страцілі працу. Жаданні, наадварот, гэта тое, што прыемна мець, але ў выпадку неабходнасці можна і скараціць, напрыклад, выдаткі на хобі і захапленні, кавярні і рэстараны, падарожжы, забавы, большасць адзення. Зберажэнні ўключаюць усе віды адкладзеных грошай і інвестыцый. Назапашвальны банкаўскі рахунак, дадатковыя пенсійныя адлічэнні, натэрміновыя выплаты па крэдытах, аблігацыі і інвестыцыі. Гэта не пакупкі, гэта грошы, якія вы дасылаеце сабе ў будучыню. Класічна лічыцца прапорцыя 50/30/20, калі палова даходу забяспечвае патрэбы, 30% ідзе на жаданні, а 20% у зберажэнні. Аднак у залежнасці ад вашай сітуацыі прапорцыі могуць адрознівацца. Напрыклад, 70/20/10, ці, як у нашай сям'і цяпер, 45/45/10. Калі мы шмат трацім на падарожжы і рамонт у кватэры, прыемныя, але не абавязковыя выдаткі. Галоўная ідэя падзелу на 3 кошыкі, кантроль жаданняў і пастаяннае павелічэнне долі зберажэнняў і інвестыцый. Свае запісы я вяду ў Google Sheets. Можна карыстацца Excel, але, на маю думку, Google Sheets зручней. Ён заўсёды пад рукой і даступны з любой прылады. Мой файл складаецца з 13 аркушаў, аднаго агульнага журнала і аркушаў са статыстыкай па месяцах. Першы аркуш – гэта спіс штодзённых даходаў і выдаткаў на працягу ўсяго года. Дадаём першы запіс. Дата, сума, кошык, катэгорыя. Таксама ў файле ёсць дадатковыя слупкі, падкатэгорыя і крама. Яны патрэбныя для больш дэталёвай аналітыкі, напрыклад, каб адсачыць, колькі сродкаў ідзе на дзіцячыя гурткі або колькі вы пакідаеце ў пэўным гіпермаркеце. Аднак іх запаўненне не абавязковае. Гэтыя палі могуць заставацца пустымі. Дададзім яшчэ некалькі радкоў. Каб дадаць або выдаліць катэгорыі, трэба націснуць на стрэлку ў ячэйцы, затым на значок алоўка ў самым нізе спісу пад усімі ўжо захаванымі катэгорыямі. І ў меню справа увесці патрэбную назву. Не ускладняйце сабе жыццё залішняй дэталізацыяй, не стварайце занадта шмат катэгорый, аптымальна 5-7, максімум 10 катэгорый для кожнага кошыка. Такім жа чынам можна дадаць падкатэгорыю. І краму. Хоць гэта і не зусім карэктна з пункту гледжання тэрміналогіі, да крамаў я таксама адношу банкі, напрыклад, тыя, дзе ёсць крэдыты або ашчадныя рахункі. Усе ўнесеныя запісы аўтаматычна адлюстроўваюцца на аркушы адпаведнага месяца і ў адпаведным кошыку. Прапорцыі кошыкаў можна гнутка адаптаваць пад свае мэты. Напрыклад, у пачатку года вы можаце адкладаць толькі 5% бюджэту.
Але паступова плануеце павялічыць гэтую долю да 10% да канца года. Гэта значыць, можна запланаваць рост зберажэнняў і скарачэнне жаданняў на 1% кожныя 2 месяцы і фіксаваць гэта ў файле. З файлам зручна карыстацца і на тэлефоне. Спасылка на файл будзе ў апісанні пад відэа. Калі ў вас узнікнуць пытанні па карыстанні файлам, пакідайце іх у каментарах. З радасцю ўсё растлумачу. Самае складанае ў асабістых фінансах – гэта паслядоўнасць і настойлівасць. Калі шчыра, рэгулярны запіс выдаткаў – нудны працэс і хутка надакучвае. Часта людзі кідаюць весці ўлік праз некалькі тыдняў ці месяцаў. Аднак сэнс у тым, каб на працяглую перспектыву арганізаваць свой бюджэт і рухацца да фінансавых мэтаў, ад куплі нерухомасці да магчымасці штомесяц дазваляць сабе спа-працэдуры. Вось некалькі парад, якія дапамогуць заставацца паслядоўнымі. Запаўняйце Google Sheets у вольныя хвіліны. Зрабіце хатнюю бухгалтэрыю сваёй справай на хаду. У чарзе, у заторы, пакуль грэецца абед ці пакуль чакаеце дзіця з заняткаў. Такія моманты здараюцца штодня. Выкарыстоўвайце іх з карысцю. Старайцеся больш разлічвацца карткай і як мага менш карыстацца наяўнымі. Нават калі вы забудзеце нешта занатаваць, гісторыю транзакцый заўсёды лёгка аднавіць у банкаўскім дадатку. Дазвольце сабе невялікія хібы. У бухгалтэрыі ёсць паняцце неістотнай розніцы, калі дробныя недакладнасці не псуюць агульную карціну. У асабістых фінансах гэта правіла таксама выдатна працуе. Дзякуй за ўвагу! Спадзяюся, мой досвед і прапанаваны файл дапамогуць вам наладзіць свой кэш-флоу. Поспехаў у дасягненні вашых фінансавых мэт!